Гостыя, вядзі нас да нябесных брам. Прыходзь нас Божы голас, памажы нас, дай сілу нам, адзіны ў Тройцы, Бог святы, Табе хвала ва ўсе вякі. Калі закончыцца наш шлях зямны, у валадарства сваё прымі. Амэн. Амэн. Міласэрны Божа, праз заступніцтва Тваёй Найсвяцейшай Маці, Маці Суцяшэння, молімся ў інтэнцыі хворых і пакутуючых, працаўнікоў службы аховы здароўя і ўсіх, хто апякуецца хворымі людзьмі. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, сышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, сышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы, святы, адпушчэння грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Міласэрны нас і за Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас, Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас, Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны, Дзеля Яго балеснай мукі. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасціць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і за ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Міласэрны да нас і за ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас, Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і за Дзеля Яго балеснай мукі, міласэрны да нас, Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і за Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і за ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і за ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і за ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і за ўсяго Ойча спрадвечны, ахвярую Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і за ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і за ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і за ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і за ўсяго Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і за ўсяго Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і за Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас, Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас, Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і за ўсяго Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і за ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і за Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і за ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і за ўсяго Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і за Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і за ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і за ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і за ўсяго Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста, Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас. Дзеля Яго балеснай мукі. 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 Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Езу, давяраем Табе, Езу, давяраем Табе, Езу, давяраем Табе. Маці Божая міласэрнасці, маліся за нас. Святая сястра Фаустына, благаслаўлёны Міхал Сапоцькі, усе святыя Божыя, маліцеся за нас, а душы верных памерлых, праз міласэрнасць Божую, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амэн. Літанія да Божай міласэрнасці. Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас. Ойча з неба Божа, Змілуйся над намі, Сыне Адкупіцель свету Божа, змілуйся над намі, Духу Святы Божа, змілуйся над намі, Святая Тройца Адзіны Божа, змілуйся над намі, міласэрнасць Божая, бязмежная годнасць Стварыцеля, давяраем Табе, міласэрнасць Божая, найбольшая дасканаласць Адкупіцеля, давяраем Табе, міласэрнасць Божая, неспасцігальная любоў Асвяціцеля, давяраем Табе, міласэрнасць Божая, незразуметая таямніца Святой Тройцы, міласэрнасць Божая, праяўленне найвялікшай моцы Пана, міласэрнасць Божая ў стварэнні духаў нябесных, міласэрнасць Божая, якая кліча нас з небыцця да існавання, міласэрнасць Божая, якая ахоплівае ўвесь сусвет, міласэрнасць Божая, якая адорвае нас несмяротным жыццём, міласэрнасць Божая, якая ахоўвае нас ад заслужанага пакарання, міласэрнасць Божая, якая ўздымае нас з няшчасця граху, міласэрнасць Божая, якая апраўдвае нас у Слове ўцелаўлёным, міласэрнасць Божая, якая струменіць з ранаў Хрыстовых, міласэрнасць Божая, якая сыходзіць з сэрца Езуса, міласэрнасць Божая, якая дае нам найсвяцейшую Панну Марыю за Маці міласэрнасці, Міласэрнасць Божая ў аб'яўленні таямніцаў Божых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні паўсюднага Касцёла. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні святых сакрамэнтаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў сакраменце хросту і пакаяння. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў сакраменце алтара і святарства. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў пакліканні нас да святой веры. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў навяртанні грэшнікаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў асвячэнні справядлівых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўдасканаленні праведнікаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая — палёгка для хворых і церпячых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая — суцяшэнне змучаных сэрцам. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая — надзея для тых, хто ў роспачы. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая спадарожнічае ўсім людзям заўсёды і ўсюды. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, што апярэджвае нас ласкамі. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая — супакой паміраючых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая — нябесная раскоша збаўленых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая — прахалода і палёгка душаў чысцовых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая — карона ўсіх святых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая — невычэрпная крыніца цудаў. Давяраем Табе. Баранку Божы, які праявіў найбольшую міласэрнасць у адкупленні свету на крыжы, Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які міласэрна ахвяруеш сябе за нас падчас кожнай святой імшы, Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які з бясконцай міласэрнасці адпускаеш грахі нашы. Змілуйся над намі. Міласэрнасць Божая панад усе яго справы. Таму міласэрнасць Пана праслаўляць буду навекі. Молімся. Божа, міласэрнасць Твая бязмежная, а скарбы літасці бясконцыя. Глянь на нас ласкава і ўмацуй нашу надзею на міласэрнасць Тваю, каб мы ніколі, нават у самых цяжкіх выпрабаваннях, не паддаваліся роспачы, але заўсёды з даверам згаджаліся з Тваёю воляй, бо Ты сама міласэрнасць. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Валадара міласэрнасці, які з Табою і Духам Святым аказвае нам міласэрнасць на векі. Амэн. хворых пакутуючых. Магутны вечны Божа, прадвечны лекар веруючых, выслухай нашыя малітвы, якія ўзносім за хворых, для якіх выпрошваем Тваю літасць, каб, атрымаўшы здароўе, яны склалі Табе падзяку ў Тваім касцёле. Божа, Твая воля кіруе кожнай хвілінаю нашага жыцця. Прымі малітвы хворых слугаў Тваіх, для якіх выпрошваем Тваю літасць, учыні, каб мы радаваліся за іх здароўе. Божа, невымоўны прытулак чалавечай слабасці, акажы сваю магутную дапамогу Тваім хворым слугам, каб, дзякуючы Тваёй міласэрнасці, у добрым здароўі яны маглі удзельнічаць у жыцці святога Касцёла. Амэн. Малітва да святога Арханёла Рафала аб аздараўленні хворых і пакутуючых. Добры святы Арханёле Рафале, звяртаемся да цябе як апекуна тых, каго мучаць хваробы або цялесныя цярпенні. Ты прыгатаваў лекі, якія вярнулі зрок Тобі. Тваё імя азначае лякарства Бога. Просім цябе аб дапамозе ў нашых патрэбах. Калі ёсць на тое воля Божая, вылечы нас ад хваробаў, або прынамсі дай нам мужнасць, неабходную для таго, каб цярпліва зносілі яе як кампенсацыю за свае грахі і дзеля збаўлення нашых душ. Навучы нас яднаць свае цярпенні з цярпеннямі Езуса і Марыі і шукаць Божай ласкі ў святой камуніі і малітве. Мы прагнем наследаваць Тваю стараннасць у выкананні Божай волі ва ўсім. Як і малады Тобі, мы выбіраем Цябе за спадарожніка на жыццёвым шляху. Прагнем услухоўвацца ў Твае натхненні, даручаем Тваёй апецы, каб з Божаю ласкаю завяршыць сваё зямное падарожжа. Святы Рафале, Тобій сказаў, што Ты дапамога Божае ласкі. Падтрымлівай нас, выпрасі для нас Божую ласку, тое, што мы даручаем Твайму магутнаму заступніцтву. Боскі лекар, вылечы нас, як калісьці вылечыў Тобі. Святы Рафале, Цябе называюць лякарствам Бога і анёлам здароўя. Маліся за нас. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Малітва да Маці Божай аздараўлення хворых. Найчысцейшая Дзева, аздараўлення хворых, сапраўдная Маці наша і прытулак грэшнікаў. Вось мы, грэшнікі, стаім перад Табою, збянтэжаныя, прыніжаныя сваімі грахамі, якія аддалілі нас ад Бога і ад Цябе. Наша Маці, заступніца і апякунка, вярні на нас свой літасцівы позірк, убач нашае пакаянне і выпрасі для нас ласку прабачэння. Мы Твае, Маці, аздараўлення хворых, таму просім аб літасці і міласэрнасці, якія Ты аказала тым, хто Цябе ўшаноўвае. Не пакідай і нас. Няхай кроў Твайго Сына, пралітая на крыжы, будзе для нас збаўленнем. Ты стаяла пад крыжам, калі Твой Сын паміраў у страшных пакутах. Чыні, каб і мы цярпліва зносілі цяжкасці гэтага свету і неслі свой крыж, ва ўсім Цябе наследуючы. Як ніколі раней, сёння нам патрэбная Твая дапамога, каб не ўпасці і не паддацца расчараванню. Паспяшы нам на дапамогу, Маці Адкупіцеля. Да Цябе звяртаюцца ўсе народы. Глянь на долю спакутаванага чалавецтва, каб яно хутка вярнулася да пакаяння і да Бога, каб зноў запалала гарачая вера ва ўсім свеце, і ўсе жыхары зямлі жылі ў спакоі, згодзе і еднасці. Ты ўжо столькі разоў адорвала нас сваёю ласкаю. Дзялі нам яе і цяпер, бо мы маем вялікую патрэбу ў Тваёй дапамозе і разлічваем на яе. Вучы нас, о Маці, распазнаваць волю Найвышэйшага. Вучы нас бачыць у Богу найлепшага Айца нават тады, калі мы пакутуем. Выпрошвай для ўсіх хворых, якія пакутуюць фізічна і духоўна, патрэбныя ласкі, каб яны маглі зразумець вартасць свайго цярпення і вытрываць у ахвярнай любові, яднаючыся са Збаўцам і з Табою, Маці. Святая Марыя, ратуй убогіх, падтрымлівай слабых, уцяшай засмучаных, маліся за народ, спрыяй духавенству, заступайся за кансакраваных асобаў, маліся за нас. Няхай усе, хто пабожна і даверліва аддаецца Тваёй апецы, пазнаюць Тваю дапамогу. Аздараўленне хворых, уцеш нас і дай нам ласку вытрываць у добрых пастановах, каб мы разам з Табою тут на зямлі, а потым у небе маглі цешыцца ў Богу вечнай радасцю. Амэн. Молімся на святым Ружанцы. Сёння аўторак таямніцы балеснай. А, цяпер адзін. Вашы таямніцы радасці. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, сышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрасенне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Аб умацаванні і памнажэнні нашай веры, надзеі, любові. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Бо Марыя без граху першароднага зачатая. Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца першая радасная. Ружанец са святой сястрой Фаустынай Кавальскай. Я убачыла Маці Божую паміж небам і зямлёю ў светлым адзенні. Яна малілася са складзенымі на грудзях рукамі, углядваючыся ў неба, а з яе сэрца сыходзілі агністыя прамяні. Адны ішлі ў неба, а другія пакрывалі нашую зямлю. О, Панна прамяністая, чыстая, як крышталь, цалкам заглыбленая ў Бога, я аддаю Табе маё ўнутранае жыццё, кіруй усім так, каб гэта было прыемна Твайму Сыну. Дзённік 33 844. Таямніца першая радасная, Звеставанне Найсвяцейшай Панне Марыі. І сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку ў Пана. Вось зачнеш ва ўлонні сваім і народзіш сына, і дасі яму імя Езус. Ён будзе вялікі і будзе названы Сынам Найвышэйшага». Тады Марыя сказала: «Вось я, слуга Пана, няхай мне станецца паводле Твайго слова». Найвялікшую любоў і бездань міласэрнасці мы спазнаём ва ўцелаўленні Слова. Сёння я адчула блізкасць сваёй Маці, Нябеснай Маці, хоць перад кожнаю святою камуніяй я горача прашу Маці Божую, каб яна дапамагла мне падрыхтаваць душу да прыйсця свайго Сына, і ясна адчуваю над сабою яе апеку. Я вельмі прашу яе, каб яна пажадала распаліць ува мне агонь Божай любові, якою палала яе чыстае сэрца у момант уцелаўлення Слова Божага. Дзённік 180, 11, 14. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчын, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Аминь. Таямніца другая: адведзіны Паннай Марыяй святой Альжбеты. Сабраўшыся, Марыя ў тыя дні паспяшыла ў горную краіну, у горад Юды. Яна ўвайшла ў дом Захарыі і прывітала Альжбету. Прабыла Марыя ў Альжбеты каля 3 месяцаў і вярнулася ў свой дом. Езус сказаў: «Дачка мая, падчас гэтай медытацыі разважай над любоўю да бліжняга. Ці кіруе тваёй любоўю да бліжніх мая любоў? Ці молішся ты за ворага? Ці жадаеш ты дабра тым, хто цябе якімсьці чынам засмуціў або абразіў? Ведай, што ўсё дабро, якое ты ўчыніла якой-небудзь душы, я прыму так, быццам ты ўчыніла гэта мне. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, Благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Аминь. О Марыя, без граху першароднага зачатая. Маліся за нас, хто цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца трэцяя радасная, нараджэнне Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Надышоў ёй час нарадзіць, і нарадзіла Сына Свайго Першароднага. Спавіла Яго і паклала ў яслі, бо не было ім месца ў заездзе. Прыйшоўшы на пастэрку, тут жа пачатку святой Імшы, я пагрузілася ў глыбокую засяроджанасць, у якой бачыла Бэтлеемскую стаенку, залітую вялікім святлом. Найсвяцейшая Панна, напоўненая вялікай любоўю, спавівала Езуса, а святы Юзаф яшчэ спаў. Толькі калі Божая Маці паклала Езуса ў яслі, тады святло Божае абудзіла Юзафа, які таксама пачаў маліцца. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямнічка чацвёртая. Радасная таямнічка чацвёртая. Ахвяраванне Хрыста ў святыні. І благаславіў іх Сімяон, і сказаў Марыі, маці яго: «Вось гэты прызначаны на падзенне і на паўстанне многіх у Ізраілі, на знак якому супраціўляцца будуць. А праз тваю душу прыйдзе меч, каб выявіліся думкі многіх сэрцаў. О Марыя, сёння страшны меч прабіў тваю святую душу, але апрача Бога ніхто не ведае пра тваё цярпенне. Твая душа не надламаная, яна мужная, бо пребывае з Езусам. Маці наймілейшая, злучы маю душу з Езусам, бо толькі тады я вытрываю усе выпрабаванні і цяжкасці, і толькі ў лучнасці з Езусам мае ахвяркі будуць прыемныя Богу. Маці наймілейшая, вучы мяне унутранаму жыццю. Няхай меч цярпенняў ніколі мяне не разаб'е. О чыстая дзева, улі ў маё сэрца мужнасць і сцеражы яго. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца пятая. Езуса знаходзяць у Ерузалемскай святыні. Бацькі Езуса хадзілі штогод у Ерузалем на свята Пасхі. Калі па заканчэнні дзён свята вярталіся, застаўся хлопец Езус у Ерузалеме. І не заўважылі гэта ягоныя бацькі. Пасля 3 дзён знайшлі яго ў святыні. І ён сядзеў сярод настаўнікаў, слухаючы іх і пытаючыся ў іх. Я не шукаю шчасця па-за душою, у якой прабывае Бог. Я радуюся ва ўласнай душы. Тут я пастаянна з ім прабываю. Тут моя найбольш цесная сувязь з ім. Тут я з ім знаходжуся ў бяспецы. Сюды не пранікае людскі позірк. Найсвяцейшая Панна заахвочвае мяне да такіх зносінаў з Богам. Езу, крыніца жыцця, асвячай мяне. Моц моя, умацоўвай мяне. Правадыр мой, змагайся за мяне. Адзінае святло маёй душы, асвячай мяне. Настаўнік мой, вядзі мяне. Я разлічваю на цябе, як немаўля на любоў сваёй маці. Калі ўсё паўстане супраць мяне, і нават калі зямля пахіснецца пад маімі нагамі, я буду спакойная каля твайго сэрца. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. І адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая. О мой Езу, Літанія да Найсвяцейшай Панны Марыі. Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божы. Змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божы. Змілуйся над намі. Духу Святы Божы. Змілуйся над намі. Святая Тройца, Адзіны Божы. Змілуйся над намі. Святая Марыя. Маліся за нас. Святая Багародзіца. Маліся за нас. Святая Панна над паннамі, Маці Хрыстова, Маці Касцёла, Маці міласэрнасці, Маці ласкі Божай, Маці надзеі, Маці прачыстая, Маці беззаганная, Маці непарочная, Маці нявінная, Маці наймілейшая, Маці найцудоўнейшая, Маці добрай рады, Маці Стварыцеля, Маці Збавіцеля, Панна наймудрэйшая, Панна хвалы годная, Панна праслаўлёная, Панна магутная, Панна ласкавая, Панна верная, Люстра справядлівасці, Сталіца мудрасці, Прычына нашай радасці, Святыня духоўная, Святыня хвалебная, Святыня слаўная пабожнасці, Ружа містычная, Вежа Давідава, Вежа з косці слановай, Залаты доме, Каўчэг запавету, Брама нябесная, Зорка ранішняя, Аздараўленне хворых, Прытулак грэшных, Палёгка мігрантаў, Уцяшальніца засмучаных, Успамога хрысціянаў, Каралева анёлаў, Каралева патрыярхаў, Каралева прарокаў, Каралева апосталаў, Каралева мучанікаў, Каралева веравызнаўцаў, Каралева паннаў, Каралева ўсіх святых, Каралева без граху першароднага зачатая, Каралева ў неба ўзятая, Каралева Ружанца святога, Каралева сем'яў, Каралева супакою, Каралева Беларусі, Каралева свету, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Маліся за нас, святая Багародзіца. Сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела, і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Тваёй абароне Аддаёмся, святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Малітва святога Бернарда. Памятай, о Найсвяцейшая Панна Марыя, што ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто да Цябе ўцякае, Цябе на дапамогу кліча, Тваёй апекі просіць, гэтым даверам натхнёная, Паннамі і Маці наша імкнуся, да Цябе прыходжу. Перад Табою грэшны плачучы стаю. О Маці Слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Амэн. Владарка і зямлі, і неба, да Цябе звяртаемся ў патрэбе. У Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем. Ружанцова Панна Марыя, у Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем. Ружанцова Панна Марыя, Маці, Ты прыйшла з адным жаданнем ратаваць людзей ад пакарання. У Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем. Ружанцова Панна Марыя, у Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем. Ружанцова. Памолімся да міласэрнага Бога малітвамі Тысэры праз заступніцтва Свяцейшай Панны Марыі. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Прыйдзі, Дух Святы, напоўні сэрцы верных Табе і запалі ў іх полымя Тваёй любові. Адновіш аблічча зямлі. Молімся, Божа, Ойча наш, напоўні свет дарамі Святога Духа. Ты паслаў Духа нашаму Касцёлу, каб пачаць навучаць добрай навіне Евангеллю. Цяпер няхай Дух Святы працягвае дзейнічаць у свеце праз сэрцы тых, хто верыць, праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пане, адкрый вусны мае. І вусны мае будуць абвяшчаць хвалу Тваю. Божа, прыйдзі мне на дапамогу. Пане, паспяшы да мяне на паратунак. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. Таямніца першая хвалебная — Уваскрасенне Езуса. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Аминь. Таямніца другая — Унебаўшэсце Хрыста. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, Благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. Таямніца трэцяя — спасланне Духа Святога на апосталаў. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Аминь. Таямніца чацвёртая Унебаўзяцце Найсвяцейшай Панны Марыі. Ойча Наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лония Твоего, Иисус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лония Твоего, Иисус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лония Твоего, Иисус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лония Твоего, Иисус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лония Твоего, Иисус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лония Твоего, Иисус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лония Твоего, Иисус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лония Твоего, Иисус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лония Твоего, Иисус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лония Твоего, Иисус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. Таямніца пятая Укаранаванне Найсвяцейшай Панны Марыі. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Аминь. Вітай, Каралева, Маці міласэрнасці, жыццё, асалода і надзея наша, вітай. Да Цябе звяртаемся мы, выгнаннікі, дзеці Евы. Да Цябе ўздыхаем, стогнучы і плачучы ў гэтай слёз даліне. Зверні на нас, заступніца наша, Твае міласэрныя вочы, і Езуса, благаслаўлёны плод улоння Твайго, з'яві нам пасля выгнання гэтага. О ласкавая, о літасцівая, о салодкая Панна Марыя, маліся за нас, святая Багародзіца, Каб сталіся мы годнымі абяцаных Хрыстом. Молімся. О Божа, Твой адзінародны Сын сваім жыццём, смерцю і уваскрасеннем адарыў нас скарбам вечнага збаўлення. Дай нам, молім Цябе, каб, разважаючы над гэтымі таямніцамі Яго жыцця ў найсвяцейшым ружанцы, мы маглі наследаваць тое, што ў іх змешчана, і атрымаць тое, што ў іх абяцана. Праз Хрыста, Пана нашага. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, Змілуйся над намі. Беззаганнае Сэрца Марыі, Маліся за нас. Святы Юзафе, Маліся за нас. Святы Ян Евангеліст, Маліся за нас. Святы Людовік дэ Манфор, Маліся за нас. То яна, што набліжаецца, як ранішняя зорка, цудоўная, як месяц, ясная, як сонца, грозная, як войскі перад бітваю. Велічае душа мая Пана, і ўзрадаваўся дух мой у Богу маім Збаўцу. Бо глянуў Бог на пакору свайго слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні. Бо вялікае ўчыніў мне Усемагутны, а імя Яго святое. І міласэрнасць Яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто Яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам. Скінуў магутных з трона і ўзвысіў пакорных. Дабром галодных насыціў, а багатых ні з чым адправіў. Прыняў свайго слугу Ізраэля, памятаючы пра сваю міласэрнасць. Як абяцаў бацькам нашым, Абрагаму і яго патомству навекі. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. Хто яна, што набліжаецца, як ранішняя зорка, цудоўная, як месяц, ясная, як сонца, грозная, як войскі перад бітваю? О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто Цябе паратунку шукае. Молімся. Пане Езу Хрысце, пасрэднік наш перад Айцом, які найсвяцейшую Панну, Маці сваю, учыніў нашаю Маці і заступніцаю перад Табою, зрабі па міласэрнасці сваёй, каб кожны, хто да Цябе звяртаецца, атрымаў усе Твае ласкі праз яе. Тваёй абароне аддаёмся, святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды, Панна хвалебная і благаслаўлёная, беззаганная Панна Марыя, пасрэдніца ўсіх ласкаў. Маліся за нас. Святыя арханёлы Міхале, Габрыэле, Рафале, Маліцеся за нас. усе сілы нябесныя, анёльскі легіён Марыі, Маліцеся за нас. святы Яне Хрысціцелю, Маліцеся за нас. святыя Пётра і Паўле, Маліцеся за нас. адары, Пане, нас, хто служыць пад парукамі Найсвяцейшай Панны Марыі, тою паўнатою веры ў Цябе, І тым спадзяваннем, на яе, якім належыць заваяваць свет. Адары нас вераю жывою, натхнёнаю ласкаю, якая дазволіць нам рабіць усе нашыя справы з чыстай любові да Цябе і заўсёды бачыць Цябе перад сабою і служыць Табе праз служэнне бліжняму. Дай нам веру цвёрдую і непахісную, як скала. Праз якую мы застанемся спакойнымі, цвёрдымі ў смутку, пакутах і жыццёвых расчараваннях. Дай нам веру мужную, якая будзе натхняць нас на пераадольванне і здзяйсненне без вагання вялікіх спраў дзеля хвалы Божай і дзеля ўратавання душ. Веру, якая павінна стаць слупам агнявым нашага легіёну, каб весці нас, аб'яднаных у нашым руху, наперад, каб запаліць усюды агонь Божай любові, асвятліць тых, хто сядзіць у цемры і цені смяротным, каб запаліць раўнадушных, каб вярнуць да жыцця тых, хто патанае ў граху. Дай нам веру, якая накіруе нашыя крокі на шлях супакою, каб пасля барацьбы ў гэтым жыцці, не згубіўшы ніводнага са сваіх членаў, легіён наш змог сабрацца ў дарстве любові і хвалы Тваёй. Амэн. Няхай душы нашых памерлых легіянераў і душы ўсіх верных памерлых спачываюць у супакоі праз міласэрнасць Божую. Божа, наш Ойча, Ты ўсяліў у свайго слугу Фрэнка Дафа глыбокае разуменне таямніцы Твайго Касцёла, цела Хрыста і месца Марыі, Маці Езуса, у гэтай таямніцы. У яго вялікім жаданні раздзяліць гэтае разуменне з іншымі і ў сыноўнім даверы Марыі ён сфарміраваў яе легіён, каб быць знакам яе мацярынскай любові да свету і сродкам уключэння ўсіх яе дзяцей у працу Касцёла па евангелізацыі. Мы дзякуем Табе, Ойча, за ласкі, якімі Ты адарыў яго, і за дабрадзейнасці, атрыманыя Касцёлам, дзякуючы яго адважнай і ззяючай веры. З даверам мы молім Цябе, каб праз яго пасрэдніцтва Ты выканаў просьбу, з якою мы да Цябе звяртаемся. Молімся ў інтэнцыі хворых і пакутуючых, працаўнікоў службы аховы здароўя і ўсіх тых, хто апякуецца хворымі людзьмі. Мы таксама просім, калі гэта будзе згодна з Тваёй воляй, каб святасць ягонага кальца магла быць прызнана Касцёлам дзеля праслаўлення Твайго імя праз Хрыста Пана нашага. Амэн. О, колькі гора ў гэтым свеце, войнаў, хваробаў і грахоў, вы ратавальнай зоркай свеціць, Маці Хрыста, Твая любоў. Марыя, міласэрная любоў, Марыя, Ты вядзі нас за сабой, Ты вядзі нас за сабой. Нашы ружанцы, Панне мілай, будзем штодня ахвяраваць, будзем супроць нячыстай сілы з Марыяй разам ваяваць. Марыя, Нашых сённяшніх інтэнцыях просім Маці Божую Вастрабрамскую. Вітаем Цябе, найхвалебнейшая Каралева і Маці міласэрнасці, вядомая цудамі ў Вастрабрамскім абразе. Мы падаем на калені перад Тваім святым абразом. Мы пакорна просім Цябе, распалі нашыя сэрцы любоўю і ўдзялі нам ласку вытрывання у служэнні Табе і Твайму Сыну Езусу Хрысту. Давяраем Табе, о Маці міласэрнасці і Маці Касцёла, усю нашу дыяцэзію, яе душпастыраў, кансакраваных асоб і ўсіх вернікаў. Выпрасі нам у свайго Сына ласку ўзмацнення сярод нас еднасці і веры для дабра ўсяго Касцёла, каб, з'яднаныя повязямі любові, мы ахвярна працавалі ў вінаградніку Касцёла святога і будавалі валадарства Божае ў сэрцах людзей. Ты шчыра прытуляеш нас да свайго сэрца, наймілейшая Маці, і працягваеш да нас рукі, поўныя ўсялякіх ласкаў і дароў. Тваё матчынае сэрца прагне абдарыць нас усіх, чаго мы патрабуем. Заахвочаныя гэтай дабрынёй, з даверам мы звяртаемся да Цябе. Выпрасі нам, Маці, усё тое, што нам патрэбна. А перш за ўсё зрабі сваім магутным заступніцтвам, каб мы захоўвалі чысціню і нявіннасць, верна і вытрывала захоўвалі дзіцячую любоў да Цябе, а ў сэрцы насілі вобраз Твайго Сына. Няхай Тваё сэрца нас абараняе, кіруе намі і давядзе нас да вечнага святла. Амэн. Малітва аб аздараўленні і вызваленні. Пане Езу, Ты сказаў: «Прыйдзіце да Мяне ўсе спрацаваныя і абцяжараныя, і Я супакою вас». Не здаровым патрэбны лекар, а хворым. Просім Цябе аб Тваёй міласэрнасці, аб аздараўленні нашых хворых душаў і цел. Для Цябе, Езу, няма нічога немагчымага. Ты прынёс нам новую свабоду ў Духу Святым. Ты ведаеш, што нас непакоіць, што нам баліць, што нас засмучае і знявольвае. Ты ведаеш пра нашыя залежнасці і грэшныя звычкі. Пане, Ты ўсё ведаеш. Ты ўзяў на сябе нашыя хваробы і нашыя слабасці. Ты валадар міласэрнасці. Паглядзі на нас і тых, каго мы прыносім да Цябе ў сваіх сэрцах. Мы верым у магутнае заступніцтва святога Арханёла Міхала, які заўсёды побач з Табою. Князю Нябесны, маліся з намі і за нас у гэты час ласкі. Пане Езу, наш Збаўца, Спашлі Духа Святога ў глыбіню нашых сэрцаў. Вызвалі, аздараві, суцеш і ўмацуй нас. Пане, той, каго Ты любіш, хворы. Прыйдзі, Пане, верым, спадзяёмся. Аб збаўленні ад духа бязбожнасці, немачы, сумнення і безнадзейнасці. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім, Цябе просім, выслухай нас, Пане. За людзей, зняволеных духам страху, роспачы, дэпрэсіі і думкамі аб самагубстве. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім, Цябе просім, выслухай нас, Пане. За людзей, якія маюць залежнасць ад наркотыкаў, лекаў, алкаголю і тытуню. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім, Цябе просім, выслухай нас, Пане. За людзей, залежных ад азарту, парнаграфіі і ўсялякіх праяваў нячыстасці цела і сэрца. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім, Цябе просім, выслухай нас, Пане. За людзей, залежных ад тэлебачання, інтэрнэту, тэлефона, камп'ютарных гульняў. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім, Цябе просім, выслухай нас, Пане. За зняволеных духам працагалізму і празмернай актыўнасці, за кошт духоўнага і сямейнага жыцця. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім, Цябе просім, выслухай нас, Пане. За людзей, якія вераць у забабоны, прымхі, астралогію, магію, яснабачанне, варажбу і гараскопы. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім, Цябе просім, выслухай нас, Пане. За зняволеных духам акультызму, сектанцтва, спірытызму і фальшывага містыцызму. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім, Цябе просім, выслухай нас, Пане. За зняволеных нянавісцю, помслівасцю, непрабачэннем, нязгодаю і азлобленасцю. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім, Цябе просім, выслухай нас, Пане. За людзей, якія паддаюцца духу хлусні, ашуканства, крывадушнасці і несправядлівасці. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім, Цябе просім, выслухай нас, Пане. За падпарадкаваных духу пыхі, зайздрасці, ганарыстасці, эгаізму і высакамернасці сэрца. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім, Цябе просім, выслухай нас, Пане. За зняволеных прагаю грошай і матэрыяльных дабротаў. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім, Цябе просім, выслухай нас, Пане. Аб вызваленні людзей, якія паддаюцца духу злосці, ляноты, гневу, неўмеркаванасці ў ежы і піцці. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім, Цябе просім, выслухай нас, Пане. За зняволеных грахамі зламоўнасці, абмоваў, ашуканства, плёткаў, фальшывых падазрэнняў і асуджэння. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім, Цябе просім, выслухай нас, Пане. Аб свабодзе сэрца для нашых блізкіх, для мужоў, жонак, дзяцей, братоў і сясцёр, усіх нашых сваякоў. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала. Пакорна і даверліва молім, Цябе просім, выслухай нас, Пане. Аб свабодзе сэрца для святароў, кансэкраваных асобаў і ўсіх людзей, якія прысвяцілі сябе Богу. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім, Цябе просім, выслухай нас, Пане. За членаў нашай парафіі, нашых малітоўных групаў і супольнасцяў. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім, Цябе просім, выслухай нас, Пане. Аб вызваленні ад дзеяння злога духа для ворагаў Хрыста, Касцёла і Божага закону, для ўсіх тых, хто пашырае язычніцкую культуру. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім, Цябе просім, выслухай нас, Пане. За нашых непрыяцеляў, за людзей, якія балюча ранілі нас і пакрыўдзілі. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім, Цябе просім, выслухай нас, Пане. Аб аздараўленні нашых душаў і целаў ад духоўных, псіхічных і фізічных хваробаў. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім, Цябе просім, выслухай нас, Пане. Пане Езу, найлепшы лекар, Ты аздараўляў хворых, суцяшаў засмучаных і ўваскрашаў памерлых. Просім Цябе праз заступніцтва святога Арханёла Міхала, удзялі нам тыя ласкі, аб якіх мы з пакораю просім, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Малітва штурм для святых анёлаў. Усемагутны вечны Божа, адзіны ў Тройцы, перш чым мы, Твае слугі, пачнём заклікаць святых анёлаў, кленчым перад Табою і праслаўляем Цябе, Ойча, Сыне і Духу Святы. Святы моцны, несмяротны Божа, будзь праслаўлены і ўшанаваны навекі. Няхай усе анёлы і людзі, створаныя Табою, Цябе адаруюць, любяць і Табе служаць. Марыя, каралева анёлаў, прымі ласкава нашыя просьбы, якія мы ўзносім да Тваіх слугаў, і скіруй іх да трона Найвышэйшага, каб мы атрымлівалі ласкі, дапамогу і паратунак. Ты молішся за нас перад абліччам Усемагутнага. Ты наша заступніца і апякунка. Амэн. Святыя анёлы, вы дадзеныя нам Богам для абароны і дапамогі. Заклікаем вас у імя Бога, адзінага ў Тройцы. Спяшайцеся нам на дапамогу. Просім вас у імя найдаражэйшай крыві Пана нашага Езуса Хрыста. Спяшайцеся нам на дапамогу. Просім вас праз усемагутнае імя Езуса. Спяшайцеся нам на дапамогу. Просім вас праз усе раны Пана нашага Езуса Хрыста. Спяшайцеся нам на дапамогу. Просім вас праз муку Пана нашага Езуса Хрыста. Спяшайцеся нам на дапамогу. Просім вас праз святое Божае Слова. Спяшайцеся нам на дапамогу. Просім вас праз сэрца Пана нашага Езуса Хрыста. Спяшайцеся нам на дапамогу. Просім вас у імя Божай любові да нас, бедных. Спяшайцеся нам на дапамогу. Просім вас у імя Божай вернасці да нас, бедных. Спяшайцеся нам на дапамогу. Просім вас у імя Божай міласэрнасці да нас, бедных. Спяшайцеся нам на дапамогу. Просім вас у імя Марыі, Маці Божай і нашай Маці. Спяшайцеся нам на дапамогу. Просім вас у імя Марыі, Каралевы неба і зямлі. Спяшайцеся нам на дапамогу. Просім вас у імя Марыі, вашай Каралевы і Панны. Спяшайцеся нам на дапамогу. Просім вас праз вашае шчасце. Спяшайцеся нам на дапамогу. Просім вас праз вашу вернасць. Спяшайцеся нам на дапамогу. Просім вас праз вашу мужнасць і валадарства Божае. Спяшайцеся нам на дапамогу. Просім вас, засланяйце нас сваім шчытом. Просім вас, абараняйце нас сваім мячом. Просім вас, асвячайце нас сваім святлом. Просім вас, укрыйце нас пад плашчом Марыі. Просім вас, схавайце нас у сэрцы Марыі. Просім вас, аддайце нас у рукі Марыі. Просім вас, пакажыце нам дарогу да брамы жыцця адкрытага сэрца нашага Пана. Просім вас, вядзіце нас бяспечна ў нябесны дом Айца. Усе благаслаўлёныя хоры анёлаў, спяшайцеся нам на дапамогу. Нашы асаблівыя паўсюдныя спадарожнікі, дадзеныя нам Богам, спяшайцеся да нас, дапамагайце нам, просім вас. Найдаражэйшая кроў нашага Пана і Валадара была пралітая за нас, бедных. Спяшайцеся нам на дапамогу, просім вас. Сэрца нашага Пана і Валадара б'ецца з любові да нас, бедных. Спяшайцеся нам на дапамогу, просім вас. Беззаганнае сэрца Марыі, найсвяцейшай вашай каралевы, б'ецца з любові да нас, бедных. Спяшайцеся нам на дапамогу, просім вас. Малітва да Маці Божай Суцяшэння. Святейшая, нам Збаўцу Езуса дала. Вядзі, Марыя, за сабой, куды твой Сын пакліча нас. З табой праславім мы Яго, з табой, Марыя, ў кожны час. І за пакору ўзлюбіў цябе сам Бог, Марыя, уцелавіўся і памёр, людзьмі прыбіты да крыжа. Вядзі, Марыя, за сабой, куды твой Сын пакліча нас. З табой праславім мы Яго, з табой, Марыя, ў кожны час. Хай слёзы горкія твае супыняць грэх. Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Молімся ружанец са святой сястрой Фаўстынай Кавальскай. Інтэнцыя. Молімся за хворых пакутуючых, працаўнікоў службы аховы здароўя і ўсіх, хто апякуецца хворымі людзьмі. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр, быў пахаваны, сышоў да адхлані, трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, Вечная. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Аб умацаванні і памнажэнні нашай веры, надзеі і любові. Таямніца першая балесная, малітва Езуса ў садзе Аліўным. А сам адышоў ад іх, як кінуць камень, укленчыў і маліўся, кажучы: Ойча, калі ты жадаеш, адхілі ад мяне гэты келіх, але не мая воля, а твая няхай станецца. І моцна пакутуючы, ён маліўся яшчэ больш, а пот ягоны быў быццам кроплі крыві, што падалі на зямлю. Вечарам, прайшоўшы малую каплічку, я пачула ў душы такія словы: Дачка мая, разважай над гэтымі словамі. І моцна пакутуючы, ён маліўся яшчэ больш. Калі я пачала глыбей задумвацца, шмат святла вылілася на маю душу. Я зразумела, наколькі неабходна нам трываласць у малітве і што ад такой нялёгкай малітвы часта залежыць нашае збаўленне. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца другая, болезненное бичевание Иисуса. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нам нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. О мой Езу, І дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямнічка трэцяя. Укаранаванне Езуса цернем. І сплёўшы вянок з церняў, усклалі Яму на галаву і далі Яму ў правую руку трысціну. Становячы перад Ім на калені, насміхаліся з Яго, кажучы: «Вітай, Кароль юдэйскі!» І плявалі на Яго, бралі трасціну і білі Яго па галаве. Пасля бичавання каты ўзялі Пана і знялі з Яго шату, якая ўжо прыліпла да ранаў. Пры зняцці зноў адкрыліся Яго раны. Тады яны накінулі на Пана чырвоны плашч, брудны і абшарпаны на свежыя раны. Гэты плашч толькі ў некаторых месцах ледзьве даставаў да каленяў, і загадалі Пану сесці на кавалак бэлькі. Тады сплялі карону з церняў і адзелі на святую галаву і далі Яму ў рукі трысціну і насміхаліся з Яго, аддаючы Яму паклоны, як каралю. Плявалі Яму ў твар, а іншыя бралі трысціну і білі Яго па галаве. Іншыя кулакамі прычынялі Яму боль, а іншыя закрылі Яму твар і білі Яго кулакамі. Ціха цярпеў гэта Езус. Хто зразумее Яго, ягонае цярпенне? Позірк Езуса быў скіраваны на зямлю. Я адчула, што тады адбывалася ў наймілейшым сэрцы Езуса. Няхай кожная душа разважае над тым, што Езус цярпеў у той момант, калі наперабой зневажалі Пана. Я думала, адкуль такая злосць у чалавека, і ўсё ж гэты учыняе грэх. Тут сустрэліся любоў і грэх. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі. и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Аминь. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца чацвёртая. Езус нясе крыж на гару Кальварыйскую. А калі насмяяліся з Яго, знялі з Яго плашч і апранулі ў Ягоную вопратку, і павялі на ўкрыжаванне. Выходзячы, яны сустрэлі аднаго кірынейца па імені Сымон, якога прымусілі несці ягоны крыж. Яшчэ не ўсё ведае свет пра тое, што выцерпеў Езус. Я суправаджала яго ў аліўным садзе і ў цямніцы. На судовых допытах я была з ім падчас кожнага яго мучэння. Па-за маёю увагаю не застаўся ніводзін яго рух, ніводзін яго позірк. Я спазнала поўную усемагутнасць яго любові і міласэрнасць да душаў. Ойча наш, каторы ёсць у небе, Свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая. О мой Езу. Таямніца пятая. Укрыжаванне і смерць Езуса. Калі прыйшлі на месца, званае Чэрап, укрыжавалі там Яго і злачынцаў, аднаго з правага, другога з левага боку. А Езус сказаў: «Ойча, прабач ім, бо не ведаюць, што робяць». Было ўжо каля 6-й гадзіны, і цемра настала па ўсёй зямлі аж да гадзіны 9-й. А Езус закрычаў моцным голасам: «Ойча, у рукі Твае аддаю дух мой». І, сказаўшы гэта, сканаў. А 3-й гадзіне я ўбачыла ўкрыжаванага Пана Езуса, які зірнуў на мяне і прамовіў: «Прагну». У гэты момант я ўбачыла, як з Яго боку выйшлі тыя самыя два прамяні, такія ж, як на гэтым абразе. Раптам я адчула ў душы прагу збаўлення душаў, самаахвяравання за бедных грэшнікаў. Езус ужо завяршыў сваё смяротнае жыццё. Я чула Яго сем словаў. Пасля Ён зірнуў на мяне і сказаў: «Любая дачка майго сэрца, ты для мяне прахалода сярод страшных мукаў. Маці Божая, твая душа была пагружана ў мора горычы. Узглянь на сваё дзіця і навучы цярпець і любіць у цярпенні. Умацуй маю душу, каб боль яе не зламаў. Маці ласкі, навучы мяне жыць з Богам». Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Марыя, без граху першароднага зачацця. Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Акт аддання ў апеку Маці Божай Суцяшэння. Наймілейшая Маці Суцяшэння, Ты столькі гадоў выціраеш слёзы, лечыш хваробы душы і цела, указваеш загубленым шлях да збаўлення. Прымі маю любоў і адданасць. Праз Тваё беззаганнае сэрца аддаю Езусу ўсё сваё жыццё. Вядзі мяне шляхам паяднання з Богам і дапамагай мне ўзрастаць у жывой веры і любові. Табе, о Маці, аддаю ўвесь Касцёл, святога Айца, біскупаў, святароў і асобаў, прысвечаных Богу. Будзь суцяшэннем для смуткуючых і церпячых, духоўна і фізічна. Умацоўвай жывую веру ў нашай моладзі і ратуй яе ад небяспекі маральнага зняволення. Ахіні плашчом сваёй апекі нашыя сем'і, каб моцныя Богам яны давалі сведчанне хрысціянскага жыцця. Маці Суцяшэння, выпрасі ўсім нам духа малітвы і ахвярнасці, каб мы маглі радавацца сузіраннем Езуса, які ёсць дарогаю, праўдаю і жыццём. Амэн. О Маці Божа Суцяшэння Марыя, суцяшальніца засмучаных, суцяшай усіх тых, хто пакутуе ад хваробаў душы. Суцяшай грэшнікаў, выпрасі для іх навяртанне і спакой сумлення. Суцяшай, о Маці, тых, хто церпіць ад хваробаў цела. Выпрасі для іх здароўе, бо Ты аздараўленне хворых. Суцяшай убогіх, удоваў і бедных сіротаў, атуляй іх сваёю чулаю мацярынскаю апекай. Суцяшай, Марыя, смуткуючых, плачучых, несправядліва пакрыўджаных і няшчасных. Суцяшай тых, хто ў роспачы. Вытры ім слёзы, якімі яны заліваюцца, бо Ты найлепшая Маці наша. Суцяшай выгнаннікаў і бедных вандроўнікаў, якія, туляючыся ў далёкіх чужых краінах, вымушаны шукаць заробку, каб выжыць. Наймілейшая Маці Суцяшэння, суцяшай і атуляй канаючых, а найбольш суцяшай душы, церпячыя ў чыстцы. Няхай Тваю нястомную апеку і суцяшэнне спазнаюць усе, хто Цябе ўшаноўвае і просіць. О ласкавая, о літасцівая, о салодкая Панна Марыя. Пытанне да Маці Божай Суцяшэння. Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас. Ойча міласэрнасці. Сыне, Даўца спакою. Духу Суцяшыцель. Святая Марыя, Маці надзеі нашай, суцеш нас. Святая Марыя, Маці шляху нашага. Святая Марыя, Маці святла Божага. Поўня Ізраэля. Прадвесце часоў нашых. Зорка новага свету. Маці Божая. Маці Месіі Збавіцеля. Маці збаўленых. Маці ўсіх народаў. Панна маўклівая. Панна, якая слухае. Панна, якая пакланяецца Богу. Слуга Пана. Слуга Слова. Слуга адкуплення. Слуга выбраных. Учаніца Хрыста. Сведка Евангелля. Сястра для людзей. Пачатак Касцёла. Маці Касцёла. Вобраз Касцёла. Марыя, благаслаўлёная паміж жанчынамі. Марыя, веліч жанчын. Жанчына, верная ў чаканні. Жанчына, верная ў давераным табе заданні. Жанчына, верная ў паломніцтве. Жанчына, верная пад крыжам. Першая ў таямніцы Уваскрасення. Перліна спаслання Духа Святога. Зорка евангелізацыі. Ты, якая яснееш прысутнасцю. У малітве нястомная. На просьбы нашы адкрытая. Ты, якая дапамагаеш нам прысутнасцю. Надзея ўбогіх. Давер пакорных. Падтрымка пагарджаных. Суцяшэнне прыгнечаных. Абарона нявінных. Адвага пераследаваных. Суцяшэнне выгнаннікаў. Ты, якая заклікаеш да свабоды. Ты, якая яднаеш усіх нас. Ты, якая абвяшчаеш спакой народам. Мацярынскі знак аблічча Божага. Знак блізкасці Айца. Знак міласэрнасці Сына. Знак дзеяння Духа Святога. Хрысце, уладар гісторыі. Хрысце, Збавіцель чалавека. Хрысце, надзея стварэння. Ты наш прытулак, о Пані, дапамога ў няволі і смутку. Молімся. Пане Езу Хрысце, Ты даў нам сваю маці Панну Марыю, якую ў гэтым слаўным абразе мы ўшаноўваем як маці суцяшэння. Дазволь, просім, каб мы, шчыра просячы ў яе дапамогі, заслужылі на плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Тваёй абароне Аддаёмся, святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, І ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды, Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, Апякунка наша, Суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам Сваім нас саяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення. І жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Хай будзе Бог праслаўлены, хай славіцца імя Яго святое, хай будзе праслаўлены Езус Хрыстус, сапраўдны Бог і чалавек сапраўдны, хай будзе ўзвялічана імя Хрыстова, хай будзе праслаўлена найсвяцейшае Сэрца Езуса, хай будзе праслаўлена найдаражэйшая Кроў Езуса, хай будзе ўзвялічаны Езус Хрыстус у найсвяцейшым сакрамэнце, хай будзе праслаўлены Дух Святы Суцяшыцель, хай будзе ўшанавана найсвяцейшая Панна Марыя, хай будзе ўшанавана яе святое і беззаганнае зачацце, хай будзе ўшанавана поўнае хвалы яе ўнебаўзяцце, хай будзе ўшанавана імя Марыі, Панны і Маці, хай будзе ўшанаваны святы Юзаф, яе прачысты абранец. Уладар усіх пораў часу, Ладам усё Ты напаўняеш, дзень для радасці Ты прызначыў, час начны для адпачынку. Душа любуюся, хай не зведае спакусаў, праз якія з нашай волі розум траціць моц жывую. Божа Ойча міласэрны, выслухай маленні нашы, які разам з сваім Сынам, з Духам. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Пан з вамі. Сёння молімся ў інтэнцыі хворых і пакутуючых, працаўнікоў служб аховы здароўя і ўсіх, хто апякуецца хворымі людзьмі. Молімся за хворага Антона і яго бацькоў, аб здароўі душы і цела для Івана і Яніны, дару Духа Святога для лекараў, аб здароўі для Мікіты і Наталлі. Таксама молімся ў інтэнцыі Яніны з нагоды 70-годдзя з дня нараджэння. Дзякуем Богу за дар яе жыцця і атрыманыя ласкі, а таксама просім Божага благаслаўлення на далейшыя гады жыцця для яе і яе сям'і. Сядайце. Не можаце служыць. Богу і мамоне. Пачуйце гэта ўсе народы, слухайце ўсе жыхары свету. І людзі простыя і знатныя, і бедныя разам з багатымі. Мае вусны абвесцяць мудрасць, а разважанні майго сэрца разумныя. Схілю да правядлівасці сваё вуха, адкрыю грахі свае. Чаго мне баяцца ў дні няшчасця, калі вакол мяне злосць маіх ворагаў? Яны спадзяюцца на свой дастатак і хваляцца сваім вялікім багаццем. Але ніводзін чалавек не можа выкупіць свайго брата і даць Богу выкуп за яго. Дарагі выкуп за іхнія душы, і ніколі гэтага не будзе, каб ён мог жыць вечна і не бачыць. Таму што бачна, мудрыя паміраюць так жа, як гіне просты і неразумны, іншым пакідаючы сваё багацце. Магілы іх дом навекі, жыўём іх з пакалення ў пакаленне, хоць бы і назвалі сваё імя. Бо чалавек не будзе трываць доўга ў пашане, ён падобны да жывёл, што гінуць. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Не можаце служыць Богу і мамоне. Збірайце сабе скарбы ў небе. Такі шлях упэўненых у сабе і тых, хто ідзе за імі, маючы ўпадабанне ва ўласных словах. На світанні знікне іх постаць, а адхлань будзе іх жыллём. Але Бог выбавіць маю душу з рукі адхлані, хай вызваляе мяне. Не бойся, калі чалавек багацее, калі памнажаецца слава ягонага дому. Бо калі памрэ, нічога не возьме з сабою, і ягоная слава за ім не пойдзе. І хоць пры жыцці сам сябе выхваляе, пахваліць сябе, што робіш добра для сябе. Аднак пойдзе дарогу сваіх продкаў, якія ўжо ніколі не ўбачаць святла. Бо чалавек, які ў пашане, але не разважлівы, падобны да жывёлаў, што гінуць. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Збірайце сабе скарбы ў небе, кажа, Забіты баранак, годны прыняць хвалу і пашану. Ты, Пане і наш Божа, годны прыняць славу і пашану і сілу. Бо Ты стварыў усё, і з Тваёй волі існавала і было створана. Ты годны ўзяць кнігу і зняць з яе пячаткі. І сваёй крывёй Ты. І зрабіў нас валадарствам і святарамі для Бога нашага, і мы будзем валадарыць на зямлі. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Забіты баран, годны прыняць хвалу і пашану. Молімся. Усемагутны Божа, вяршыня ўсялякай дасканаласці, напоўні нашыя сэрцы любоўю да Цябе і дапамажы нам узрастаць у пабожнасці. Падтрымай, ласкава захавай у нас усё добрае, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табой жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне першага паслання святога апостала Паўла да тэсаланікійцаў. Пра часы і пэўную пару няма патрэбы пісаць вам, браты, бо вы самі дакладна ведаеце, што дзень Пана прыйдзе, як злодзей уначы. Калі будуць гаварыць: «Мір і бяспека», тады пагібель неспадзявана прыйдзе да іх, быццам мукі да парадзіхі, і яны не ўцякуць. Бо ж, браты, не ў цемры, каб дзень застаў вас, як злодзей, бо ўсе вы сыны святла і сыны дня. Мы не належым ні да ночы, ні да цемры. Дык не будзем жа спаць, як астатнія, але чувайма і будзьма цвярозымі. Таму што Бог прызначыў нас не для гневу, але для атрымання збаўлення праз нашага Пана Езуса Хрыста, які памёр за нас, каб мы, жывыя ці мёртвыя, жылі разам з Ім. Таму заахвочвайце сябе ўзаемна і настаўляйце адзін аднаго, як вы і робіце. Гэта Слова Божае. Убачу дабрыню Пана ў краіне жывых. Убачу дабрыню Пана ў краіне жывых. Пан — маё святло і маё збаўленне, каго ж мне баяцца? Пан — ахова жыцця майго, каго ж мне палохацца? Убачу дабрыню Пана ў краіне жывых. Аднаго я прашу ў Пана, і толькі гэтага жадаю, каб жыць мне ў доме Пана ва ўсе дні жыцця майго, каб сузіраць хараство Пана і наведваць яго святыню. Убачу дабрыню Пана ў краіне жывых. Веру, што ўбачу дабрыню Пана ў краіне жывых. Спадзяваймася на Пана, будзь мужным, няхай узмацуецца сэрца тваё, спадзявайся на Пана. Бачу дабрыню Пана ў краіне жывых. Аллілуя, аллілуя, аллілуя. Вялікі прарок паўстаў сярод нас, і Бог наведаў свой народ. Пан з вамі. Чытанне святога Евангелля паводле Лукі. У той час Езус прыйшоў у галілейскі горад Кафарнаум і навучаў там у дні шабату, і дзівіліся навучанню ягонаму, таму што слова ягонае мела ўладу. І быў у сінагозе чалавек, апантаны нячыстым духам. Ён закрычаў моцным голасам: «Што табе да нас, Езус Назаранін? Ты прыйшоў загубіць нас? Я ведаю, кім ты ёсць, ты святы Божы». Але Езус забараніў яму, кажучы: «Замоўкні і выйдзі з яго». Тады нячысты дух кінуў яго на сярэдзіну і выйшаў з яго, нічым не нашкодзіўшы яму. І здзіўленне хапіла ўсіх, і гаварылі адзін аднаму, кажучы: «Што гэта за слова, што з уладаю і моцай ён загадвае нячыстым духам, і яны выходзяць?» І разнеслася пагалоска пра яго па ўсёй навакольнай мясцовасці. Гэта слова Пана. Прадставім добраму Богу нашыя супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб спасланыя на яго дары Духа Святога служылі на карысць усяму свету. Цябе просім. Молімся за ўсіх, хто чакае нашых малітваў і верыць у іх моц, каб яны атрымалі чаканую дапамогу. Цябе просім. Молімся за псіхічна хворых людзей, каб яны атрымалі належную апеку, а таксама каб знайшлі падтрымку сярод сваіх родных і знаёмых. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі хворых і пакутуючых, працаўнікоў службы аховы здароўя і ўсіх, хто апякуецца хворымі, за хворага Антона і яго бацькоў, аб здароўі душы і цела для Івана і Яніны, дару Духа Святога для лекараў, аб здароўі для Мікіты і Наталлі. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі Яніны з нагоды дня нараджэння, дзякуем Богу за пражытыя дары, гады. Просім Божага благаслаўлення таксама на наступныя гады жыцця для яе і яе сям'і. Цябе просім. Молімся за нас, прысутных на гэтай святой імшы, каб мы заўсёды адчувалі прысутнасць у нашым жыцці ўсемагутнага Бога. Цябе просім. Божа, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы, дзякуючы Тваёй міласэрнасці, маглі заўсёды цешыцца Тваёй ласкаю. Праз Хрыста, Пана нашага. Poprzez wieczny czas, Królu Jezu nam. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Божа наш Ойча, праз моц святой ахвяры дары нас Тваёй ласкай, каб у нас споўнілася справа збаўлення, якая здзяйсняецца ў найсвяцейшым сакраменце. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста нашага Пана. Мы з удзячнай любоўю услаўляем Ягоную смерць, з жывой вераю вызнаём Яго ў уваскрасенні і з моцнай надзеяй чакаем Яго прыйсця ў славе. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, Бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Казімірам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Мы атрымалі Духа Святога, які нас учыніў Божымі дзецьмі, таму асмельваемся казаць: Ойча наш. Свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам, просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру ягоную. Якая вялікая дабрыня Твая, Пане, якую Ты захаваў для тых, хто баіцца Цябе. Во имя Твое святое. И узрадовался Дух мой у Богу моим спас. И Тебе благословлять будут все поколения. Бо великое учинил а имя Его святое, и милосердие Его с поколения в поколение над теми, кто Его боится. Показал Он свою избранницу, рассеял тых, кто утвердил сердце, скинул могутность трона и возвысил покорных, добром голодных насытил, а богатых нищим отправил. Принял своего слугу Израиля, а надежду свою за ценность, яко обещал отцам нашим, Аврааму и его потомству навеки. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, І на векі вечныя. Амэн. Вялікае ўчыні нам, усемагутны Пане. Молімся. Божа, дзякуем Табе за прыняты з Твайго стала эўхарыстычны пасілак. Учыні, просім, каб гэты святы сакрамент умацаваў нас у любові і заахвоціў да служэння Табе праз учынкі любові да бліжніх. Праз Хрыста, Пана нашага. Святы Арханёле Міхале, і іншых тых духаў, якія згубу душ. Пан з вамі. Няхай вас благаславіць і сцеражэ ўсемагутны Бог, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста.